Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце і на канале YouTube. 6 снежня у Санкт-Петербургу прайшло пасяджэнне вышэйшага Еўразійскага эканамічнага савету, на якім прысутнічалі і кіраўнікі Расіі ды Беларусі у тым ліку. Не паспел гэта пасяджэнне скончыцца, як па ўсіх СМІ пайшлі загалоўкі пікіроўка Лукашэнкі і Пуціна. Так вось, пра тое, што ж гэта была за пікіроўка, да чаго яна можа прывесці, ці быў увогуле сэнс у гэтай пікіроўцы, мы сёння пагаворым з нашымі гасцямі ў студыі, палітычным аналітыкам Валерыем Карбалевічам і кіраўніком аналітычнага праекту «Беларусь Security Blog» Андреем Паротніковым. Але перш чым я задам першае пытанне сваім гасцям, тым, хто не чуў, прапусціў, ці можа хоча аднавіць у памяці, пра што ж там пікіраваліся лідары Беларусі і Расіі, я папрашу паставіць кароткі запіс гэтай размовы. Но если бы Беларусь не имела преимуществ, связанных с интеграцией, а формировали бы цену на рыночных принципах, это было бы не 129 и не 127, а 200. Вот в чем разница. Владимир Владимирович, это неправильно у вас расчеты. Мы имеем худшие условия, чем Германия. Я уже об этом не единожды говорил. Вроде воевали против Германии вместе, а наши люди, еще не умершие после войны, имеют такую ситуацию. Они 200 имеют долларов, а мы, допустим, 130, потому что туда еще 3000 километров качать надо. Да. Поэтому у них и цена такая. Да. Вот почему. Но если была рыночная для Беларуси, не было бы 129 и 127, она была бы под 200. Вот в чем все дело. Ну давайте мы уже подискутируем потом в закрытом режиме. Хорошо. Вось такая дыскусія ці пікіроўка паміж Александром Лукашенком і Владимиром Путиным адбылася ў Санкт-Петербургу. Спадар Валер, вот мы кажам пікіроўка, дыскусія, а можа гэта гучныя словы, насамрэч, абмяняліся нейкімі меркаваннямі, крыху там, может быть, высказаліся, падыскутавалі, а чаму ж вот адразу пікіроўка? Таму што сапраўды трохі незвычайна, калі на такіх публічных самітах палітыкі уступаюць у дыскусію, у палеміку адзін з другім. Звычайна на публіцы на такіх самітах дэманструюць згоду, дэманструюць еднасць, прычым не толькі на самітах там постсавецкай прасторы, але і на самітах з іншых краін, там і G20, і G10, і Еўразвяза і так далей. Вось, таму дыскусія публічная паміж лідарамі падчас саміту гэта дастаткова рэдкая сітуацыя, таму яна зачапіла медыяў, таму што калі б не гэтая пікіроўка, то ў прынцыпе саміт быў даволі пусты. Але ж мы ведаем, што на любым такім вот мерапрыемстве, саміце галоўным павінен быць хто? Александр Лукашенко. Вось ён такім чынам прыцягнуўся да сябе ўвагу, не больш за тое, Андрей. Я не думаю, што задача ў дадзеным выпадку стаяла, каб прыцягнуць увагу і прыцягнуць увагу чыю? Медыа. Відавочна, што медыа яму не цікавы асабіста, што вся гэтая размова, яна ўзнікла дзеля таго, каб вырашыць нейкае канкрэтнае пытанне. Ці шэраг канкрэтных пытанняў. І я хочу нагадаць, што напярэдадні саміта Александр Лукашенко паведаміў, што мае намер падняць пытанне аб коштах на газ для Беларусі. Бо гэта было заяўленая заява, скажем. Спадар Валер, ўсё ж таки гэта была такая эмацыйная рэакцыя на словы Владимира Путина пра тое, што Беларусь атрымлівае па ільготных коштах газ, ці, вот як правильно заўважыў Андрей, такая падрыхтаваная, толькі момант лавіў, каб уставіць падрыхтаваную цытату. Я б таксама шырэй паглядзеў на праблему. Апошнія паўтары тыдні Лукашенко 3 разы крытыкаваў Еўразійскі эканамічны звяз. Спачатку, калі ў Менску сабіраўся Савет міністраў краін чальцоў Еўразійскага саюза, Лукашенко сустракаўся з імі, потым падчас інтэрв'ю тэлеканалу «Расія»
28, здаецца, да? 24. 24. Ну і вось у Санкт-Петербургу. Тут была домашняя заготовка, і тут былі такія, я налічыў аж 4, такія хітрыя хады. Першы ход – это тое, што ён эту палеміку выцягнуў у плашчыню. В адрозненне ад Пуціна, які, наадварот, хацеў яе схаваць у кулуарах. Другі момант. Крытыкуючы фармальна не Расію, а дзейнасць Еўразійскага эканамічнага саюзу, ён як бы хавае, маскіруе тое, што ён крытыкуе Маскву. Трэці момант. Лукашенко выступае на гэтым саміце і раней падчас выступаў не як прасіцель, не як нахлебнік, а як абаронца правілаў, пагадненняў і законаў у рамках Еўразійскага саюзу. Гэта вельмі важна падкрэсліць, ён як бы выступае, падпісалі, давайте выконваць. І нарэшце чацвёрты момант, чаму ён увогуле зачапіў тэму газу. Ну, тут розныя версіі выказваюцца. Я лічу, што тут Лукашенко убачыў некія такія падкаверныя гульні, каб адцягнуць пераход на роўныя цэны на энергарэсурсы пазней 25-го года. У дамовах запісана, што з 25-го года павінны быць роўныя цэны, а вось некія ёсць такія адгалоскі, некіх дыскусій, што Расія хоча адцягнуць гэта. Як бы Лукашенко папярэдзіў, прэвентыўна як бы спрабуе прымусіць Расію выконваць. Андрей, сапраўды, вот на вашу думку, чаму была прыцягнута найперш увага да тэмы газа? Здаецца ж, мы ж ужо падпісалі ўсе неабходныя там паперы, кошт 1000 кубаметраў газа на наступны год для Беларусі ўжо вызначаны, і падымай ты сёння гэтае пытанне ці не падымай, ужо ніхто табе гэтыя дамовы перапісваць не будзе. Так чаму? Ну, насамрэч ён не толькі пра газ там казаў, ён казаў у прыватнасці пра стварэнне агульнага рынку, роўнага доступу да ўнутраніх рынкаў адзін аднаго, пераадолення пратэкцыянісцкіх нейкіх бар'ераў, перш за ўсё маючы на ўвазе Расію. А газ гэта была, хутчэй за ўсё, такая тэма, на якую адрэагаваў сам Пуцін. І таму, у прынцыпе, і яна пацягнула за сабой тое, што мы называем пікіроўкай. Таму ў дадзеным выпадку гэта толькі адна з тэмаў, які ён падымаў. Насамрэч, трэба гэта разумець. Ну, але адзінае, што я яшчэ не пагажуся са словаў спадара Валера, гэта з тым, што нехта ў Менску пралічвае аж на пасля 2025 года. Хутчэй, гэта ўсё ж такі спроба вырашыць нейкія тактычныя задачы. Якія тактычныя задачы мог вырашаць яшчэ Александр Лукашенко? Это пытанне і да вас, і да спадара Валеры. Ну, перш за ўсё, гэта роўны доступ на расійскі рынок, то бок зняццё пратэкцыянісцкіх бар'ераў, таму што у нас вельмі імкліва пагаршаецца структура ўзаемнага гандлю Беларусі і Расіі. Яны выціскаюць нашу прадукцыю, у тым ліку адміністрацыйнымі метадамі са свайго рынку, ствараючы нейкія прыпоўныя бар'еры і гэтак далей. Другі момант гэта ўсё ж такі тое, што Беларусь згубіць значную колькасць бюджэтных даходаў у выніку расійскага нафтавага падатковага манеўра, і таму зараз разглядаецца пытанне, як кампенсаваць, у якіх памерах, у якой долі будзе кампенсаваныя гэтыя страты. Ну і там можа быць яшчэ цэлы шэраг іншых момантаў, якія проста сапраўды застаюцца па-за дзвярыма, якія важныя для беларускага боку, але якія публічна не гатовы зараз абмяркоўваць. Спадар Валеры, вот гэтае меркаванне прагучала зараз у Андрэя пра тое, што падатковы манёвр гэты нафтавы, можа быць, насамрэч, закранаючы тэму газа, гаварылася пра кампенсацыю ад падатковага манёвра, а не пра газ на самой справе. Ну, менавіта такую версію выказаў Юрый Дракахрост у сваім блогу на Тутба і на Радыё Свабода. Вось. Ну, цалкам рэальна, але я б звярнуў увагу вось на што. Я думаю, што Расія адмыслова зацягнула перамовы па гэтаму пытанню кампенсацыі за падатковы маневр, каб вырашаць гэтае пытанне пасля саміту Еўразійскага саюза у Санкт-Петербургу. Чаму? Таму што Лукашенко звычайна выкарыстоўвае такія саміты дзеля шантажу Расіі.
Памятаеце, у 2014 годзе ён адмовіўся падпісаць дамову о стварэнні Еўразійскага эканамічнага саюзу, пакуль Расія там не кампенсуе таксама, не згодзіцца, каб нафтавая мыта пераходзіла ў беларускі бюджэт. І ён адмовіўся падпісваць, затармазіў гэта і шантажуючы увесь саміт, увесь Еўразійскі саюз. Таму Расія вырашыла, што каб гэтага не адбылося, спачатку мы правядзем саміт у Санкт-Петербургу, а потым уже наступным тыднем, як паведаміў Лукашенко, ў Маскве уже будзе вырашацца канкрэтнае гэтае пытанне. Ну і як бы у Крамлі ўжо ў кулуарах, без медыяў, уже гэта будзе праходзіць як бы на пляцоўцы і, мне падаецца, на умовах Расіі. Ну, бок это больш такая зразумелая пляцоўка для Расіі. Ну, выкручваць рукі лепш без сведкаў, без і прэзідэнтаў іншых краін Еўразвязу. Спадар Андрэй. Ну, тут ёсць такое пытанне, што, калі я не памыляюся, але кошты на газ для Беларусі, яны праз вельмі складаную схему, а на іх уплывае кошты на нафтавыя кошты. Таму тут все ж таки ёсць нейкая такая вельмі доўгі ланцужок узаемаповязі гэтых нафтавых і газавых дачыненняў. Яны ўзаемазвязаны. Спадар Валерый, на самом пачатку нашай размовы вы звярнулі ўвагу на тое, што не прынята так сябе паводзіць падчас такога высокага ўзроўню мерапрыемстваў. Як вы лічыце, як можа адрэагаваць на гэта Путін, што Лукашенко так сябе павёў, ці не пакрыўдзіць? Рэакцыя. Ну, бачыце, гэта ж не першы раз Лукашенко так сябе вядзе. Гэта яго палітычны стыль. Калі не атрымоўваецца дамовіцца з Пуціным у кулуарах, ён выцягвае праблему ў публічную плашчыню. І зразумела чаму. Вось літаральна недавно, на днямі, было паведамленне, што ў Расіі паводле сацыялагічных апытанняў Лукашенко карыстаецца даволі вялікай папулярнасцю, самы папулярны замежны палітык у Расіі. Ну і Лукашенко лічыць, што гэта трэба капіталізаваць, што з гэтага капіталу трэба атрымаць нейкія дывідэнты. І таму ён апелюе да гэтай самай расійскай грамадскасці, дзе ён папулярны. Апелюе да расійскай палітычнай эліты. Маўляў, глядзіце, меня крыўдзяць. Раней Лукашенко яшчэ дабаўляў, што это алігархі расійскія там на Кремль ціснуць, і таму Кремль вымушаны ісці на паваду у гэтых расійскіх алігархаў. Зараз пра алігархаў ужо гаворкі няма, но тым не менш вот эта апеляцыя да расійскага грамадства, яна ўвесь час Лукашенком выкарыстоўваецца. І я б не сказаў, што это такая глупая метода. Яна працавала дасюль. Дасюль працавала, калі сапраўды ўзнікаюць праблемы, Лукашенко пачынае стукаць кулаком па сталу, і так ці інакш Расія вымушана ісці на кампраміс у нейкім сэнсе. Андрэй, але пасля такога дэмарша ці паказвання там на публіку сябе, ён выбачыўся, прычым прызнаўся ў гэтым. Як гэта выглядае? Ну, гэта выглядае вельмі кепска. Мне падаецца, што гэта выглядае яшчэ больш кепска, чым той дэмарш, тая пікіроўка, якая адбылася. Таму што сапраўды міжнародная палітыка, яна вельмі фармалізаваная, яна вельмі прытрымліваецца рознага кшталту пратаколаў, і правілы выпрацоўваліся стагоддзямі. Таму такія парушэнні, яны не вельмі вітаюцца. Но другі момант гэта тое, што спачатку ён паспрабаваў прыціснуць Пуціна і вывесці яго ў такую сітуацыю, калі Путін мог бы страціць твар, так, палітычны, што вельмі важна для кожнага палітыка, тым больш, калі ён сабе лічыць адным з ведучых палітыкаў планеты. А праз некалькі гадзінаў ці момантаў ён губляе свой твар, калі не проста ён выбачаецца. Хутчэй за ўсё, гэта былі выбачэнні публічныя перад іншымі прэзідэнтамі. Застаецца толькі здагадвацца, што там Пуцін яму сказаў, каб ён выбачаўся. Але яшчэ і прызнаецца ў гэтым у эфіры расійскага тэлебачання. Ну, гэта вельмі вялікая памылка. Дзякуй, мы перарвемся на невялічкую паузу. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Разам з Валерыем Карбалевічем і Андрэем Паротнікавым абмяркоўваем учорашнюю пікіроўку ў Санкт-Петербургу Пуціна і Лукашэнкі.
Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы euradio.fm. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны – наша справа. Вітаю каротка пра асноўныя падзеі. Расійскі першы канал прынёс прабачэнне за сюжэт, у якім пад выглядам украінца Кірыла Чубенкі з Крывога Рогу, які расчараваўся ў Еўрамайдане, зняўся Мінчук, беларус Віталь Юрченка. Стрынгеры знялі сюжэт ва ўкраіне, але ён быў з кепскім гукам, таму тэкст агучыў Мінчук, сцвярджае першы канал. Гэта ніяк не апраўдвае іх учынку, яны ўжо прынеслі прабачэнне, гатовыя выбачыцца перад гледачамі. Мы чакаем гэтае відэа і адразу ж яго апублікуем, цытуе заяву першага канала «Медуза». Што ж тычыцца Віталя Юрчанкі, то ён ужо прабачыўся перад беларусамі на нашай ніве, таксама на радыё «Свабода». Сюжэт гучаў так. Вода в батареях для участника Евромайдана Кирилла Чубенко – это прямо физически ощутимое разочарование. И даже теплом кота компенсировать это чувство сложно. Ничего мне лично не дал Евромайдан. Вот посмотрите, где мы оказались. Нужно было смотреть в будущее, а мы в будущем остались без тепла, с дорогущей энергией. И непонятно, когда все это закончится. Как пережить зиму, как детей отправлять в школу. В оставшемся без тепла Кривом Роге вот уже неделю холодный бунт, и еще в нескольких городах снова горят покрышки. Беларускі IT-прадпрымальнік Віктор Пракапеня, верагодна, стане новым уладальнікам футбольнага клуба «Дынамо» пасля расійскага прадпрымальніка Михаіла Гуцур'ева, які перадае яму на ўласнасць. Сайт нагадвае, Тутбай нагадвае, што сталічная «Дынамо» цягам апошніх гадоў належала Юрыю Чыжу. Атрымала ў апошнім сезоне вельмі сур'ёзныя паразы. Светлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Разам з маімі гасцямі, палітычным аналітыкам Валерыем Карбалевічем і кіраўніком аналітычнага праекту «Беларусь Security Блог» Андрэем Паротнікавым абмяркоўваем сітуацыю, якая адбылася ў Санкт-Петербургу 6 снежня, калі Лукашенко пікіраваўся з Владимиром Путиным. Спадар Валерый, ну вось Андрей сказаў пра тое, што гэта вельмі дрэнна, што Лукашенко не толькі папрасіў прабачэння у Путина за вот гэтыя свае перабіванні яго і нейкія там папраўкі, якія ён носіў у рэч размову Путина. На вашу думку, вот тое, што ён сказаў, ну да, сапраўды вот неяк пагарачыўся. Гэта сапраўды так дрэнна для яго іміджу палітыка? Я думаю, што ягонаму іміджу палітыка ў Расіі на постсавецкай прасторы ўжо нішто не сапсуе і не дапаможа. Ён настолькі ўжо моцна склаўся, што цяжка ўжо пра нешта казаць. Я ўзгадваю калісьці, калі падчас сваркі з расійскім прэзідэнтам Барысам Ельцыным ён сказаў, што ну што вы хочаце, чалавеку 80 гадоў, што яго ўзяць? У той час, як Ельцыну было дзе-то 60 з нечым толькі. Ну, а потым ён выбачыў, сказаў, ну, відаце, пагарачыўся. Трэба ж было нечым, так сказаць, зачапіць вас, журналістаў, і так далей. Таму, ну, для Лукашэнкі гэта такая з'ява, ведаеце, звыклая. Ну вось не паспеў ён пагарачыцца, як тут жа амаль што там праз колькі гадзінаў прызнаўся ў тым, што прабачыўся і фактычна адначасова выдаў яшчэ одну навіну, якая таксама была разабраная на цытаты ўсімі СМІ пра тое, што нібыта падчас гэтага пасяджэння вышэйшага еўразійскага эканамічнага савета кіраўнікі вось вырашылі, хто будзе кіраваць АДКБ ў бліжэйшы час. І, маўляў, гэта будзе беларус. Гэтая заява нават прымусіла прэс-сакратара Пашыняна Армана Яганяна абвяргаць словы Лукашэнкі. Навошта
проста гэта было сказано, Андрей? Уже абверг і Песков, прэс-сакратар прэзідэнта Пуціна. Сёння расійскі бок абверг гэтую заяву. Ну, па-першае, гэта была вельмі глупая заява. Такія рэчы не маглі вырашацца ў рамках Еўразэс, таму што ў Еўразэс не ўваходзіць Таджикистан, але Таджикистан ўваходзіць у АДКБ. А рашэнні ў АДКБ прымаюцца кансэнсусам. Я думаю, што хутчэй за ўсё гэта проста спрацаваў такі псіхалагічны прыём, калі одну праблему, якая нам незручная, якую мы хацелі б, абмеркаванне якой мы хацелі б пазбегнуць, мы замяняем іншай праблемай, каб адцягнуць увагу знешніх назіральнікаў. Таму я зноў-такі вяртаюся да факту прабачэння Александра Лукашэнкі. Застаецца толькі здагадвацца, што яму там сказаў Путін за зачыненымі дзвярымі, не ў кулуарах, а за зачыненымі ў дзвярыма у прысутнасці іншых прэзідэнтаў краіны ў СНД, што спатрэбілася не толькі выбачацца і распавядаць пра гэта расійскаму тэлебачанню, але яшчэ і, скажем так, высоўваць такія вельмі дзіўныя версіі вырашэння іншых праблемаў. Спадар Валер, ну вот мы уже поговорили про то, что так погарачыўся, а потым, вот як кажа Андрей, невядома, что ему было сказано, каб трэба было прызнавацца і прасіць прыбачэння. І зараз, адпаведна, ну, такое пытанне, вся гэтая сітуацыя, да чаго яна можа прывесці? Нам неяк там кошт на газ зменяць, нешта гэта падштурхне да вырашэння нашу карысць гэтага падатковага манёўра, ці што, чым гэта, ці, можа быць, пачнецца інфармацыйная вайна Расіі супраць Беларусі? Я не думаю, што ўвогуле гэта неяк моцна паўплывае на дальнейшую перспектыву беларуска-расійскіх дачыненняў, таму што канфлікты, скандалы у беларуска-расійскіх дачыненнях гэта норма. Уся мадэль беларуска-расійскіх дачыненняў, уся матрыца, яна проста запраграмавана да канфлікты. Таму што калі няма нейкіх ясных і дакладных дамоўленасцяў, калі няма гандлёвых адносін, аснованых на рынкавых дачыненнях, і калі ўсё завязана на дамоўленасці паміж кіраўнікамі ці паміж урадамі, то гэта заўсёды спараджае канфлікт. Таму колькі гэтых канфліктаў ужо было? Была газавая вайна, была нафтавая вайна, была інфармацыйная вайна, была малочная вайна, якіх яшчэ там не было. Вось, і што, зноў пасля чарговай вайны ўсё вярталася і захавалася статус-кво. Я не бачу прычын, паводле якіх нешта зараз моцна памяняецца. Не думаю, што Расія моцна скароціць субсідаванне беларускай эканомікі. Я думаю, што яно прыкладна будзе захоўвацца. Іншая справа, што тут некія рэчы іншыя уплываюць, якія ўжо мала залежаць ад рашэнняў палітыкаў. Скажам, тое, што беларуская прадукцыя губляе канкурэнтаздольнасць на расійскім рынку. І вот тут Андрей казаў, што Беларусь хоча як бы на гэты рынок вярнуцца. Але ж я хочу звярнуць увагу, што яна хоча вярнуцца на гэты рынок на льготных умовах. Безумоўна. Яна хоча, каб Расія прадставіла беларускай прадукцыі менавіта льготныя умовы. Нацыянальны статус. Да, статус, такой же статус, які маюць расійскія вытворцы. То бок тут гаворка не ідзе пра роўную канкурэнцыю. І вось тут сапраўды Беларусь можа страціць, але не таму, што некія рашэнні будуць прыняты з боку Масквы, а у выніку нейкіх натуральных працэсаў. Там, ці, напрыклад, цана нафты сусветная пачне моцна мяняцца, таксама будзе ўплываць на аб'ём субсідый. Андрей, а як вы лічыце, можа нешта змяніцца? Няўжо вот не адкажуць, каб, ну вот СМІ, як кажуць, прыдворныя, няўжо не захочуць уступіцца за свайго расійскага бацьку і выдаць там чарговыя фільмы там «Хросны бацька»? Ну, атрымоўваецца так, што крамлёўскі бацька добра сам за сабе ў стане пастаяць, як было прадэманстравана, і вельмі хутка ставіць на месца, прадэманстраваўшы, умоўна кажучы, хто тут старэйшы, а хто ўсё астатняе. А другі момант вельмі важны, што ўсё ж такі, як сапраўды слушна заўважыў спадар Карбалевіч, гэта тое, што беларуска-расійскія адносіны, яны даволі персаналізаваны, і яны шмат у чым залежаць ад асабістых адносінаў кіраўнікаў дзяржавы. І вось тут асабістыя нейкія суб'ектыўныя моманты з боку таго ж Пуціна, яны сапраўды могуць паўплываць на вырашэнне нейкіх
пытанняў, якія важныя для Беларусі. А трэці момант гэта тое, што Александр Лукашенко ён заўсёды сабе пазіцыянуе ўнутры Беларусі як галоўнага, скажем так, перамоўшчыка з Масквой, як чалавека, які ў стане вырашаць пытанні ў Маскве. А зараз атрымоўваецца так, што вось не зусім гэта так ужо. Далёка ўсё не так радужна і радасна. І на такія рэчы звяртае ўвагу перш за ўсё чынавенства беларускае. І гэта можа быць негатыўная такая канатацыя ўнутры краіны перш за ўсё. Што вы маеце на ўвазе? Ва ўладных раскладах. Разумееце, у чым справа. А Лукашенко можа пачаць больш хутка, ён уже губляе, але ён можа пачаць губляць больш хутка рэнамэ сур'ёзнага палітыка сярод беларускай номенклатуры. Таму што тыя рэчы, якія робіць ён астатнім часам, яны, канешне, яны даволі спецыфічныя і яны не садзейнічаюць таму, каб ягоны аўтарытэт унутры кіруючай сістэмы ён умацоўваўся. Хутчэй наадварот. Спадар Валер, а што вы скажаце наконт згубы рэнамэ сур'ёзнага палітыка сярод беларускага чынавенства? Бачыце, беларускае чынавенства не з'яўляецца суб'ектам палітыкі ў Беларусі. Таму гэта мала на што ўплывае. Я ўзгадваю 2010 год, калі была інфармацыйная вайна паміж Расіяй і Беларусю, калі сапраўды вось тыя фільмы пра хроснага бацьку серыял паказвалі па НТВ. І тады это якраз было напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў. І я ведаю, што многія сур'ёзныя эксперты у Расіі казалі: ўсё, капец бацьку. Цяпер номенклатура, так сказаць, якая моцна глядзіць на Москву, беларуская номенклатура узбунтуецца і яго, так сказаць, зрыне. Нічога не атрымалася. Нічога за это не атрымалася. Я, дарэчы, пачытаў і нейкія экспертныя такія думкі, што, маўляў, па выніку гэтай пікіроўкі Крэмль пакрыўдзіцца і падчас будучых прэзідэнцкіх выбараў паставіць на тое, каб Лукашенко не стаў ізноўку прэзідэнтам Беларусі. Я думаю, што да прэзідэнцкіх выбараў Беларусі Москва і Мінск яшчэ шмат разоў і пасварацца, і памірацца. Калі казаць пра экспертаў, вось, Андрэй, я таксама пачытаў такое меркаванне, што, маўляў, прычына гэтага такого дэмарша Лукашэнкі, скажам, у тым, што ў сённяшніх эканамічных умовах ён вымушаны змагацца за кожны долар. Это была першая версія, і таму гэта было змаганне за долар. А другая версія, што, маўляў, памятаеце гэты твіт Маргарыты Сіманян, якая напісала, што трэба беларусам зрабіць палегчанае атрыманне расійскага грамадзянства, расійскага пашпартоў, бо, маўляў, у Беларусі таксама ў бліжэйшы час будзе такая гарачая кропка. І такі адказ можа на гэта. Як вы думаеце, ёсць нейкая тут звязка? Я думаю, што ёсць звязка з першай ідэі таго, што ідзе змаганне проста за грошы, за фінансавыя патокі. Я не ўпэўнены, што у дадзеным выпадку ёсць нейкая сувязь з тым, што з той ідэі, якую высунула Сіманян, тым больш, што наўрад ці гэта ейная асабістая ідэя, давайце так, это такі ўкід. Але, зноў-такі, вяртаючы да таго, што было сказана, безумоўна, беларуская номенклатура не ёсць суб'ектам, але яна механізм, які праводзіць рашэнне дзяржавы, вышэйшае кіраўніцтва дзяржавы на месцах. І вельмі вялікае значэнне будзе мець, як гэты механізм будзе спрацоўваць у нейкіх крызісных момантах. І для гэтага патрэбен крызісны момант. Калі крызісны момант з'явіцца, тады сапраўды номенклатура можа выйсці на палітычную арэну. Яна можа не выйсці, яна проста можа нічога не рабіць, ёй не абавязкова нікуды выходзіць. А крызісны момант, з вашага пункту гледжання, гэта што? Гэта калі, скажем, нам не дадуць кампенсацыю за падатковы гэты манёвр, ці што это можа быць? Крызісны момант гэта не тады, калі грошай менш стане. Крызісны момант это калі народ пачне бунтаваць. Калі народ пачне выходзіць на вуліцу, нечага патрабаваць, і ў гэты момант сапраўды пачынае хістацца номенклатура, гледзячы ва ўсе бакі і думаючы, чым гэта ўсё можа закончыцца і ці варта тут упірацца рогам за бацьку.
Вот это кризис. То бок само по себе збеднение народа это еще не есть кризис. Кризис это когда народ начинает протестовать против гэтага збеднения. Ну, калі мы зараз скажем про беларускі народ, то мне падаецца, Лукашенко можа спокойно яшчэ некалькі тэрмінаў даседзець. Ну, гэта такое пытанне, ведаеце, у гэтых сістэмах яны вельмі зачынены і незразумела, дзе знаходзіцца ось тая кропка, якая ў прынцыпе в стане абваліць всю гэтую сістэму. Таму, ведаеце, Мубарак таксама вельмі ўпэўнена сабе адчуваў у Егіпце, і Бен Алі ў Тунісе, і ўсё было под контролем. И я хочу сказать, что ни одна революция никим не была предсказана загодя. Нават рэвалюцыя 17-го года? А революция 17-го года, здаецца, яшчэ у студзені 17-го года Владимир Ильич Ленин, выступаючи перед студентами, перед социалистичной молодью у Швейцарии, казал, что ну, мы, старики, навряд чи доживем до революции. Это вот ваша, так сказать, уже стезя довести революцию до конца. А праз месяц этот самоуладе режим обвалился в России. А уж Ленин, так сказать, у палітыцы разбирался. Ну, вось такі прагноз ад Валерыя Карбалевіча, можна сказаць. Спадар Валер, вы ўзгадалі пра тое, што праз тыдзень будзе такая сустрэча Лукашэнкі і Пуціна ў Крамлі без прэсы, дзе будуць спрабаваць дамовіцца пра гэтую кампенсацыю, ці як яе правільна называць, гэтыя выплаты па падатковаму манёвру, каб кампенсаваць страты беларускага бюджэту. Що ж такі, як вы лічыце, у якой атмасферы будзе праходзіць гэтая сустрэча, ну калі ўсё ж такі мы как бы за аснову бярэм учорашняе ўсё это мерапрыемства і атмасферу яго? Ну, паводле самого Лукашенко, наступным тыднем будзе сустрэча спачатку віцэ-прэм'ераў, потом прэм'ер-міністраў, і толькі можа праз тыдзень пасля гэтага адбудзецца сустрэча прэзідэнта. Перад до Нового года як бы такая задача сустрэцца. Я думаю, што ўсе гэтыя перамовы будуць даволі напружанымі. І тут мне падаецца галоўнае пытанне будзе тое, што Расія будзе прапаноўваць кожны год, на наступны год новае пагадненне. А Беларусь захоча, каб гэтае пагадненне было доўгатэрміновым адразу до 24-го года, калі гэты падатковы манеўр заканчваецца. Вось. Хаця, магчыма, яшчэ іншыя ёсць спрэчкі. Я ведаю, што ёсць розныя падыходы наконт механізма кампенсацыі, там ці гэта міжбюджэтны трансфер, ці гэта будзе закладзена гэтыя зніжкі ў цане на нафту, як прапановвае беларускі бок. Таму атмасфера будзе напружанай. Але то, што і Расія гатова кампенсаваць, як бы пытанне толькі у маштабе гэтай кампенсацыі. Ну, давайте на завяршэнне коротко абодва на одно пытанне. Такім чынам, як вы лічыце, ўсё ж таки змяніла учорашняя пікіроўка нейкім чынам стасункі паміж Мінскам і Масквой, нейкі атмасферу гэтых стасункаў, ці не, Андрэй? Стасункі не змяніла, але гэта была дэманстрацыя таго, што гэтыя адносіны вельмі імкліва пагаршаюцца. Гэта была знешняя праява крызіса двухбаковых асабістых адносінаў паміж Пуцінам і Лукашэнкам. Ці згодныя вы? Я лічу, што напружаныя адносіны існуюць увесь час, даўно, у тым ліку асабістыя паміж прэзідэнтамі, але я не думаю, што гэта неяк моцна паўплывае на перспектыву двухбаковых адносін. Такім чынам будзем так насцярожана сябраваць і далей. Прыкладна так. Дзякуй вялікі. Валерый Карбалевич, палітычны аналітык, кіраўнік аналітычнага праекту Беларусь Security Блог Андрэй Паротнікаў былі маімі сённяшнімі гасцямі. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі. Сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы абмяркоўвалі учорашнюю пікіроўку ў Санкт-Петербургу Александра Лукашэнкі і Владимира Путіна. Слухайце Еўрарадыё.